Вітанне! Вас вітае нацыянальны хіт-парад і яго вядучая Вольга Сацюк. І сёння ў эфіры Беларусь 3 мы папрактыкуемся ў збіранні фальклору для нашай музычнай абоймы. І не проста назбіраем дзясятку народных песень, але і прапануем вам іх у сучасным гучанні. А выканаюць іх любімыя артысты. Яшчэ Ян Чачот шкадаваў, што храністы даўніх часоў не захавалі дакладных запісаў песень. І яшчэ больш будуць папракаць нас нашчадкі, калі мы не захаваем іх для будучых пакаленняў. Так застануцца запісы і наступнай пяцёркі выканаўцаў, але у нашым хіт-парадзе з імі давядзецца развітацца. На жаль, модная аранжыроўка і R&B матывы не дапамаглі Наташы Бекетавай застацца ў хіт-парадзе з народнай песняй «Ой у лузе пры лужочку». Ой, у лузе пры лужочку калыхала дзяўчыначка сына й дочку, калыхала дзяўчыначка сына й дочку, калыхала, да й казала: да чаго ж я, маладая, дачакала? Пасадзіла розу, кветку я назвяла. Казачэнька, казачэнька, позна ходзіць, чарнаброву дзяўчыначку з ума зводзіць. Сеў ён на каня, звёў яе з ума. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Заставайся, дзяўчыначка, адна. Верагодна, і наш знакаміты сябар Анатоль Ярмоленка больш падабаецца гледачам у звыклым гучанні, а мадэрнізаваная «Цёмна ночка» ў сэрцах не адгукнулася. Темна ночка, да невидная головачка моя бедовая, где ж я буду ночку ночевать, что ж я буду ды вечерать? Капустину, дай лебедину, щуку рыбу, дай на шатырину. Нават гарачая скрыпка Яна Жанчака не дапамагла яму распаліць агонь цікавасці гледачоў. Песня «Ой, зіма, зіма» пакідае хіт-парад. Ой, зима, зима, ты морозная, чаму ж ты коня заморозила? Чаму ж ты коня заморозила? Моего коня белогривого, хлопца малайца чорнобривого, хлопца малайца чорнобривого. Я гуляла, гуляла аж да рання. Я гуляў, гуляў я цэлую ноч. Так спявалі Алеся Пухава і Арцём Давідович у песні «Чарнабрыва». Ну і месца сваё ў хіт-парадзе яны таксама прагулялі. Ты казаў, панядзелак, моя міла, пойдзем разам мы да дзевак чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі. Чарнабрыва. Разам мы туды пайшлі і з табою там былі, ой, з табою там былі, чарнабрыва. Гей, забава, забава аж да рання. Гей, забава, забава на всю ночь. Я гуляла, Чагосьці не хапіла і прыгажуні Мары Лебедзь. Гэта сапраўднае падзенне тыдня, калі з другога месца яна накіравалася ў канец рэйтынгу. Яе кампазіцыя «Усе людзі вячэраюць» выбывае з хіт-параду. Я шла доўга, не паліла, не палілася. Вячэрняя зорка закацілася. Іду дадому, расквітняе, расквітняецца, а мой стары умываецца. Іду дадому, расквітняе, расквітняецца, а мой стары умываецца. Усе людзі вячэраюць, а я спаць пайшла. Як мой стары заснуў, я гуляць пайшла. Усе людзі вячэраюць, а я спаць пайшла. Як мой стары заснуў, я гуляць пайшла. Яшчэ ў другой палове 19 стагоддзя, першай палове 20 былі выдадзены буйнейшыя зборнікі вкуснай народнай творчасці. Гэта былі зборнікі песень такіх фалькларыстаў, як Насовіч, Шэйн, Раманаў, Федароўскі, Радчанка. Былі ў іх зборніках і наступныя песні, якія вяртаюцца ў наш хіт-парад. У кампазіцыі «Ой, ляцелі гусі» Марына Васілеўская кліча свайго мілага. Магчыма, з дапамогай нацыянальнага хіт-парада ён усё-такі адгукнецца. Віншуем Марыну з вяртаннем у нашу музычную абойму. Ой, ляцелі гусі з далёкага краю. Ой, ляцелі гусі з далёкага краю, селі яны ў полі, за сялом ля гаю. Пачакайце, гусі, я ў вас запытаю. Пачакайце, гусі, я ў вас запытаю, ці з таго вы краю, што мілога маю. Пачакайце, гусі, я ў вас запытаю, ці з таго вы краю, што мілога маю. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Паехаў мой мілы, нідзе не відаць. Паехаў мой мілы, нідзе не відаць. На жоўтым пясочку два слядочкі знаці. Першы то слядочак каня варанога. Першы той слядочак каня варанога, а другі слядочак да майго мілога. Першы той слядочак каня варанога, а другі слядочак да майго мілога. А у нас вяселле будзе, спявае Елізавета Міснікава на зайздрасць сяброўкам. Цікава, ці прагаласуюць яны за яе ў хіт-парадзе. У любым выпадку вітаем Лізавету. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе. А у нас вяселле будзе, камар муху сватаць будзе. Йоу. Йоу. А яна яму спадабала. А яна яму спадабала, ды гарэлкі налівала раз. Не дише ручкой, ножкой, не колише здоку. Здоку. А у нас веселье будет, а мамуха сватать будет. А у нас веселье будет, а мамуха сватать будет. Люди думали, полковник, эй, люди думали, полковник, а лишь Мухин полюбовник, все. Звянчалі Машачку сілаю, не так сілаю за грошы. Так спяваюць Аляксандр і Алёна Сухаравы. І адкуль толькі яны пра такое ведаюць? У гэтай сямейнай пары ўсё дакладна па каханні. А іх кампазіцыя «А з гары» ўрываецца ў хіт-парад. А з гары, з даліны беглі конікі чатыры, а ўсе чатыры сівыя, везлі карэту сінюю. Звянчалі Машачку сілаю, не так сілаю за грошы, не так сілаю за грошы, што я е панечка хорошы, што я е панечка хорошы. Сваточак ты наш дамавы, нясі гаршочак мёдавы. З гаршочка твайго не з'ядзім, толькі ў донышка паглядзі. Звянчалі Машачку сілаю, не так сілаю за грошы, не так сілаю за грошы, што я е панечка хорошы, што я е панечка Хорошы. Гарэлкі, сваток, гарэлкі, Загарэўся фартух у дзеўкі. Няхай ён гарыць да пупа, хваціць гарэлкі да сыта. Звянчалі Машачку сілаю, не так сілаю за грошы, не так сілаю за грошы, што я е панечка хорошы, Не так сілаю за грошы, што я е панечка хорошы, што я е панечка, ой, хорошы. У даволі незвычайным для сябе жанры выступае Аляксандр Патліс у кампазіцыі «Ой, у полі стаіць верба». Паглядзім, ці падтрымаюць прыхільнікі Аляксандра песню. Ой, у полі стаіць верба, побач крынічэнька, дзеўка коніка вядзе, стрэне казачэнька. Дзеўка коніка вядзе, стрэне казачэнька. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Любіць казака, маладзіца. Любіць казака, маладзіца. Конік п'е холодну воду, а казак спявае, а дзяўчына казаку в очы заглядае. А дзяўчына казаку в очы заглядае. крыніца, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Ой, у полі крынічэнька, з беражку вадзіца, пакахала казака, добра маладзіца. Пакахала казака, добра маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Стаіць каліна бела за крыніцай, а любіць казака та маладзіца. Не першы раз у наш хіт-парад спрабуе вярнуцца артыстка маладзёжнага тэатра эстрады Інга Кісялёва. Але з песняй «Зязюля ў лесе на каліне» яна дэбютуе. Фалькларысты знайшлі гэту песню на Лідчыне, таму мясцовыя жыхары могуць яе падтрымаць сваімі галасамі. Зязюля ў лузе на каліне дужа жаласна кувала, маці любага сыночка спешна ў войска выпраўляла, маці любага сыночка спешна ў войска выпраўляла. Шыла маці, вышывала сыну новую сарочку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дарожку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дарожку. На ўсходзе неба ўжо святлее, і забыўшыся аб сне, краснай ніткаю закляцце ще на тонкім палатне, краснай ніткаю закляцце ще на тонкім палатне. Вышывае маці ровна, сее ніткамі узор, яе слёзы абярэгам лішу тысячамі зор, яе слёзы абярэгам лішу тысячамі зор. Асаблівасць збірання народных песень у тым, што фалькларысты 19 стагоддзя адбіралі творы, якія мелі, на іх погляд, мастацкую каштоўнасць. Яны лічылі не вартымі увагі другарадныя творы, якія сёння з'яўляюцца сапраўдным скарбам, бо сыходзяць носьбіты гэтых песен. Сярод дзясяткі нашых пераможцаў другарадных песень дакладна няма. Давайте даведаемся, як размеркаваліся пазіцыі на гэтым тыдні. Нязменны фронтмен гурта «Дразды» Віталь Карпанаў з песняй «Ой, капуста, ой, рассада» губляе два радкі і займае 10-ю прыступку. Спойлер, песня зусім не пра капусту, а пра халасцяцкія прыгоды. Трэба адзначыць, спявае Віталь з энтузіазмам і веданнем справы. Цікава, а жонка ў курсе? Клуб открыли! Давай! Come on! Сделки будут? Полетел бы, да и не мушу, приковала чернявая сердце душу, приковала Сэрца душу прыковала. Сама выйшла за вароты, ды спытала. Сама выйшла за вароты, ды спытала. Ой, давай капуста, ой, давай рассада, чарнявая дзяўчыначка мне дасада. Ой, да і не піў бы, ой, да і не еў бы, да чарнявая дзяўчыны паляцеў бы. Эй, оп! Ці ты п'ян быў, ці упіўся, што ў такую непрыгожую влюбіўся, што ў такую непрыгожую влюбіўся. А я не п'ян быў, ты не упіўся, я ў дзявочы кары вочы улюбіўся, я ў дзявочы кары вочы улюбіўся. Ой, давай капуста, ой, давай рассада, чарнявая дзяўчыначка мне дасада. Ой, да і не піў бы, ой, да і не еў бы, да чарнявая дзяўчыны паляцеў бы. Соло! Куп, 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 сагара! Куп, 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 come on, куп, еще давай! Куп, эй! Чё, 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 давай, лупани на баяне! Чё, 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 чё. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада, чарнявая дзяўчыначка мне дасада. Ой, да і не піў бы, ой, да і не еў бы, да чарнявая дзяўчыны паляцеў бы. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада, чарнявая дзяўчыначка мне дасада. Ой, да і не піў бы, ой, да і не еў бы, да чарнявай да дзяўчыны паляцеў бы. Оп! Давай, хлопцы! Давай, мой баянчык! Девочки танчуць, хлопчыкі плачуць! Хоп! Меладычная кампазіцыя «За лесам сонейка коціцца» ад Сяргея Мацеюка на 9-м месцы хіт-парада. Прымаць удзел у конкурсах для Сяргея не ў навінку. Пажадаем далейшых поспехаў. За лесам сонейка коціцца, коціцца. Панечка у мамулькі просіцца, просіцца. Пусці, мамулька, на ноч адну, ноч адну. Заўтра к обеду прыеду, еду. Прывязу скрыню пярэнню, маладзенькую княгіню. Табе, мамулька, піць падаць, а мне, молодцу, постель слать. Чым абумоўлены поспех песні «Падушачка» ў выкананні Вольгі Плотнікавай, здагадацца лёгка. Зусім нядаўна усе соцсеткі былі запоўнены так званым Pillow Challenge, калі дзяўчынкі рабілі з падушкі сукенку і так фатаграфаваліся. Ольга, відавочна, сочыць за трендамі, і ў яе восьмы радок. Скажы, скажы, дзяўчыначка, скажы, маладая, каму будзе падушачка гэта пухавая, каму будзе падушачка гэта пухавая. Каго люблю, таго пацалую, падушачку пухавую яму падарую, падушачку пухавую яму падарую. Падушачка, падушачка моя пухавая, адна ў мамкі дачушачка, дзеўка маладая. У нядзелю на кірмашы шоўку прыкупіла, падушачку пухавую міламу пашыла. На пуховай падушачцы мякусенька спаці, прыгожую дзяўчыначку люба цалаваці, прыгожую дзяўчыначку люба цалаваці. Падушачка, падушачка моя пухавая, дзяўчыначка, дзяўчыначка, ты ўсё маладая, дзяўчыначка, дзяўчыначка, ты ўсё маладая. Падушачка, падушачка моя пухавая, адна ў мамкі дачушачка, дзеўка маладая. У нядзелю на кірмашы шоўку прыкупіла, падушачку пухавую міламу пашыла. Падушачка, падушачка моя пухавая, дзяўчыначка, дзяўчыначка, ты ўсё маладая. Падушачка, падушачка моя пухавая, адна мамкі дачушачка, дзеўка маладая. У нядзелю на кірмашы шоўку прыкупіла, падушачку пухавую міламу пашыла. Пра мора зараз многія толькі мараць. Нават дзіўна, што кампазіцыя з назвай «Ой на моры, моры» толькі на сёмым, а не на першым радку хіт-парада. Ой на моры, моры, ты на синім синім. Щодрий вечір, добрий вечір, ой да святий вечір. Там лежала кладка, лежала кедрова. Щодрий вечір, добрий вечір, ой да святий вечір. Щодрий вечір, добрий вечір. Щодрий вечір, добрий вечір. Щодрий вечір, добрий вечір. Там Христова мати ризи полоскала. Щодрий вечір, добрий вечір, ой да святий вечір. Тож гэтыя рызы, Тож гэтыя ризы будзе апранаці, буде апранаті. Щодрий вечір, добрий вечір, Ой да святий вечір. Добрий вечір. Пасею гурочкі спявае нам Ангеліна Васілеўская, вядома, не пра гурочкі, а пра каханне. Пра што ж яшчэ спяваць маладзенькай дзяўчыне? Ангеліна Васілеўская падымаецца з 10 на шосты радок. Посею гурочки низько над водою. Сама буду поливать дробною слезою. Растуть огурочки у чотири радочки. Не видала я милога чотири годочки. Бацька добры, а маці ліхая, не пускае ў сад, кажа, маладая. Бацька добры, а маці ліхая, не пускае ў сад, кажа, маладая. А на пятый увидала, як пшеницу жала. Не посмела сказать здравствуй, бо мать стояла. Бо мать стояла, а батька дивився. Не посмела подать ручку, каб не насварився. Батька добрый, а мать лихая, не пускає у сад, каже, молодая. Батька добрый, а мать лихая, не пускає у сад, каже, молодая. Батька добрый, а мать лихая, не пускає у сад, каже, молодая. Батька добрый, а мать лихая, не пускає у сад. Батька добрый, не пускає у сад. Кацярына Муратова спявае пра тое, як любіць Івана, а Дмітрый Нікіцін спачувальна ёй падпявае. Кампазіцыя «Ой, дзеўка жыта жала» стабільна на пятым месцы, як і тыдзень таму. Ой, дзяўчынка жыта жала. Ой, дзяўчынка жыта жала, на дарогу выглядала, на дарогу выглядала, на свайго мілога Івана. Ой, мама, мама, люблю Івана, бо ён адзіны, любіць без обмана. Люблю Івана, Івана кузнеца. Разам пойдзем, мама, з Іванам да вянца. Люблю Івана. Ветер вее, павявае, о, а мілога ўсё не мае, о. А мілога ўсё не мае, о. Бо другую мусіць мае, о. Ой, мама, мама, люблю Івана, бо ён адзіны, любіць без обмана. Люблю Івана, Івана кузнеца. Разам пойдзем, мама, з Іванам да вянца. Люблю Івана. Люблю Івана. А як місяць узійшов, ко мне миленький прийшов. Люба, милая моя, не покину тебя я. Я все страны обышел, краше тебя не знайшов. Люба, милая моя, сватать буду тебя я. Ой, мама, мама, люблю Івана, бо ён адзіны, любіць без обмана. Люблю Івана, Івана кузнеца. Разам пойдзем, мама, ой, мама, да вянца. Кранальнай кампазіцыі «Сінь голубчик» у выкананні Ані Коцік не хапіла зусім трошачкі. каб дабрацца да тройкі лідараў хіт-парада. Аня Коцік на чацвёртым месцы. Пойду в темные луга, пойду в темные луга, где травушка зелена, где травушка зелена, где травушка зелена, там дзяўчына гуляла. Сінь, голубчик, душа мой, жаль расстаться нам с тобой, жаль расстаться, развидаться и с родимой стороной. Там дзяўчына гуляла, там дзяўчына гуляла, розныя цвяты рвала, розныя цвяты рвала, розныя цвяты рвала, міламу вянок віла. Сінь, голубчик, душа мой, жаль расстаться нам с тобой, жаль расстаться, развидаться и с родимой стороной. Милому вянок пила, милому вянок пила. На головочку клала, на головочку клала. Сапраўдная любоўная драма хаваецца за лёгкім матывам песні «Ляцела зязюля» ў выкананні Настасі Гунінай. Настася падымаецца на ганаровае трэцяе месца п'едэстала. Ляцела зязюля цераз маю хату, села на каліну, ты стала куваці. Села на каліну, ты стала куваці. Зязюленька сіва, чаго рана куеш? Няўжо ж ты, зязюля, маё гора чуеш? Няўжо ж ты, зязюля, маё гора чуеш? Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла? У яго ёсць жонка, а я полюбіла. Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла? У яго ёсць жонка, а я полюбіла. У яго ёсць жонка, а я полюбіла. Як я не чувала, я ж бы не кувала, табе, маладзенькай, праўды не казала. Табе, маладзенькай, праўды не казала. Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла? У яго ёсць жонка, а я полюбіла. Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла? У яго ёсць жонка, а я полюбіла. У яго ёсць жонка, а я полюбіла. У яго ёсць жонка, но я полюбіла. У яго ёсць жонка, но я полюбіла. Божа ж мой, Божа, што я нарабіла? У яго ёсць жонка, а я полюбіла. Яшчэ з 20-30-х гадоў 20 стагоддзя народныя песні сталі папаўняць багаты архіў і фанатэку Інстытута гісторыі Акадэміі навук. У той час трапіла туды і песня «Ой, на лугу, на лужочку», з якой Кацярына Смольская займае зноў другую прыступку. Моя мать бедно жила, моя мать бедно жила, мне посагу не сложила, ой, не сложила. Чи то таких кумов брали, чи то таких кумов брали, что мне счастья не жадали, ой, не жадали. Ой, на лозе, на лужочку пливуть гусі у радочку. Ой, на лузе, на лужочку пливуть гусі у радочку. Я на ганочку стояла, я на ганочку стояла, русу косоньку чесала, косу чесала. Ой, пойду я с туги в луги, ой, пойду я с туги в луги, расскажу гора подруге, ой, да расскажу. Ой, на лозе, на лужочку пливуть гусі у радочку. Ой, на лузе, на лужочку пливуть гусі у радок, пливуть. Сёння народныя песні збіраюць як навукоўцы, так і студэнты-філолагі. Яны ўвесь час папаўняюць фальклорныя фонды, дзе налічваецца звыш 600 тысяч запісаў тэкстаў. І толькі адна песня перамагла на гэтым тыдні у нашым хіт-парадзе. Але пра гэта трошкі пазней. Давайте узгадаем, як размеркаваліся месцы з 10 па другое. Ой, давай капуста, ой, давай На 10-й прыступцы Віталь Карпанаў. Мне досада, ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы, да чернявая девчины полетел бы. За лесом сонейка котится, котится, Ванечка у мамульки. Сергей Мацяюк, 9-й. Пусти, мамулька, на ночь одну, ночь одну. Завтра к обеду приеду. Скажи, скажи, дзяўчыначка, скажи, маладая, каму будзе падушачка, гэта пухавая. На 8-м радку Ольга Плотникова. Падушачка, гэта пухавая. Каго люблю, таго пацалую. Падушачку пухавую яму падарую. Падушачку пухавую яму падарую. Там ляжала кладка, ляжала кедрова. 7-е месца Ольга Змуршчык і Александр Саванец. Ой, да, святый вечер. Растут огурочки. 6-е ў рэйтынгу Ангеліна Васілеўская. Не видала я милога 4 годочки. Ой, мама, мама, Люблю Ивана, бо я у нас Кацярына Муратова Иванова и Дмитрий Никитин на пятой позиции. Люблю Івана, Івана Кузнеца. Разом пойдем, мама, з Іваном до венца. Люблю. Пойду в темные луга, пойду в темные луга, где травушка Аня Котик, четвертая. Где травушка зелена, где травушка зелена, там дзяўчына гуляла. Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла у яго. На трэцім месцы Настасья Гунина. Ой, Божа ж мой, Божа, што я нарабіла у яго ёсць жонка, а я полюбила. У яго ёсць жонка, а я полюбила. Моя маці бедна жила. Сярэбраны медаль у Кейсі. Бедна жила, мне пасагу не зложила, ой, не зложила. Хопіць трымаць інтрыгу. Прыехалі госці здаляка. Спявае Святлана Шыманская, а пакуль далёкія госці ехалі, Святлана і песню паспела запісаць і заняць ёй першае месца хіт-парада. Віншуем з перамогай! Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленее жито за селом, хорошие гости за столом. Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленое жито жанцы жнут, хорошие гости у нас пяют. Зеленое жито жанцы жнут, хорошие гости у нас пяют. Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленее жито на роду, хорошие гости да в ладу. Зеленее жито на роду, хорошие гости да в ладу. Зеленое жито зелено, хорошие гости у мяне. Зеленее жито осока, приехали гости сдалека. Зеленее жито осока, приехали гости сдалека. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала Беларусь 3. Спасылка на галасаванне ёсць у суполцы нацыянальнага хіт-парада ВКонтакте. Збіранне фальклору ў розных рэгіёнах Беларусі працягваецца. А мы чакаем новых песень, якія зоймуць пачэснае месца ў нашым музычным рэйтынгу. Але гэта будзе праз тыдзень. Да сустрэчы!